Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Схили, Пане, вухо свое и выслухай меня. Збав, о Боже мой, слугу Твоего, який на Тебе сподяется. Змилуйся надо мною, Пане, бо весь день Тебе я кличу. Этими словами антифони на обоход розпочинаємо Евхаристію у 21-ю звичайну неділю. Приходимо у святиню Божою з потреби серця, з потреби Божого благословення. Подчас этой святой мши молюся власти життя вічне для померлих Шавьола Віктор у 23-ю годовину після смерті, Генрих Тадеуш, Владислав, Ганна Юхневич, Яніна Тадеуш і усіх померлих сім'ї Камар. Каб годно удзельничать у найсвятейшей ахвяре, перепросим Бога за нашу недосконалость. Споведаюся Богу всемогутному и вам, что зграшує вини, думкою, словом, ученком и законом. Моя вина, тому прошу найсвятейший, завсёды Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолитесь за меня. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вічного. Боже наш Отче, Ты єдинаєш души вірних у одином имкнении до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы и ждать исполнения Твоих обетцаний. Как сирот зменливости этого свету мы узносили наше сердце туды, где знойдем соправдную радость,
Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобой живей владарицу едности Духа Святого, Бог просу все веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан шепнув керівнику палаца: «Я сопхну тебе с места твоего и скину тебе с посады твоей. И станется в той день, что я покличу слугу моего Элиакима, сына Хелкия, опрану его у хитон твой, и подпережу его пасом твоим, и владу твою передам у руки ягоные, и стане он айцом для жихаров Иерусалима и для дому Юды. И ускладу ключ дому Давида на плеши ягоные. И коли он отчинить, никто не зачинить, и коли зачинить, никто не отчинить. И вобью его, як кол на твердом месте, и он станет троном славы для дому Айца своего». Это Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. «О глибиня багаття і мудрості, і познання Бога, які неспостигальная присуда Його, і незведаные шляхи Ягоные, бо хто спознав розум Пана, або хто був дарадцем Ягоним, або хто дав йому раней, каб отримать отплату, бо з Його і праз Його, і для Його усьо. Йому хвала навеки. Амен». Это Слово Божие. Czytanie Świętego Ewangelii Pawła Macieja. U той час прийшов Єсус у межі Цезареї Філіпової і питався у учнів своїх, кажучи: «Ким люди лічать Сина Чоловічого?» І вони ж сказали: «Одни Яном Хрестителем, другі ж Іллею, а інші Єремією чи одним з пророків».
І он жа каже їм: а ви ким лічите мене? Симон Петр отказав: Ти Христос, Син Бога живого. Тоді Єсус сказав йому у отказ: Щасливий ти, Симоне, син Йоновий, бо не тіло і кров відкрили тобі гэта, але Отець мой, який у небесах. І я кажу тобі, що ти, Петр, скала, і на гэтай скале я побудую костел мой, і брамы пекельные не перемогуть його. І дам тобі ключі владарства небесного, і що зв'яжеш на землі, тое буде зв'язано в небі. І що розв'яжеш на землі, тое буде розв'язано у небі. Тоді загадав учням своїм, каб нікому не казали, що ён Месія. Гэта слова Пана. Милованы в Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодняшнее Евангелие оповідає нам про розмову Єсуса з його учнями. Сьогодні Єсус задає вельми моцне і тяжке питання, ким люди лічать Сина Чоловічого. Чуємо гэты адказы. Адныя Яном Хрестителем лічаць, другие Іллёю, іншыя Єремією і іншим з пророків. Напевно, Єсуса Христа трошки, може, засмуціў гэты адказ, але ж усё ж таки між гэтых 12 вучняў, між гэтых 12 апостолаў знайшоўся той, які даў правільны адказ. Святы Пётр, апостол. Ты Христос, Сын Бога живого. Бачим, що 12 апостолів, 12 учнів Єсуса Христа були різними людьми, не були однаковими, не народилися одразу ж апостолами, але Єсус Христос їх покликав, були рибаками, звичайними, може, пастухами чи земляробами. Ведаем тільки, що святий Матвей, апостол Матвей, євангеліст, був митником. Як зауважимо, ніхто не народився ці митником, ці пастухом, ці рибаком, але мали своє таке покликання. Після Єсус їх кличе, щоб вони стали ягоними учнями, щоб допомагали йому розносити цю добру вістку. Бо у ті часи, скажімо, добрий наставник мав своїх учнів. Добрий наставник мав своїх учнів для того, щоб як мага ширей рознести певні, скажем, звестки, новості, повідомлення певні. І тому, як такий добрий наставник, мав так само своїх учнів. Зауважимо, що кого Єсус вибирає як свого з такого, скажем, чоловіка, який після покерує костелом. Бачимо, що гэты вучні, скажем, гэты клас вучняў, на чале ёсць наставник Єсус Христос, але Єсус Христос ведае, што прыйдзе хвіліна, калі яму трэба будзе адысці з гэтага свету. І на гэтае пытанне чуе вельмі добры адказ святого Петра. І гэты адказ быў, як, скажем, таким знаком, што менавіта святы Пётр узначаліць касцёл, менавіта святы Пётр будзе на чале, будзе гэтай скалой, на якой Єсус пасля будзе будаваць касцёл. Просты чалавек святы Пётр. Не меў ні пісаць, ні чытаць, за ўсё жыццё не прачытаў ані воднай кнігі, скажем, нічога аж такога не адкрыў, не быў якімсьці навукоўцам ці яшчэ якімсьці выбітным чалавекам. Звычайны, просты чалавек, просты рыбак. Але сур'ёзнае пытанне і адказ, скажем, ад простага чалавека. Не адказаў якісьці, можа, прарок ці хтосьці знаны ў пісаннях. Не, звычайны просты рыбак. І калі так паразважаем, так сапраўды ёсць. Выбар папы рымскага на пасад адбываецца на канклаве, калі збіраюцца кардыналы пад натхненнем Духа Святого падчас малітвы, выбіраюць наступства, хто будзе наступным папам рымскім, хто будзе кіраваць касцёлам. Напэўна, ведаем біяграфію цяперашняга папы Францішкі, ведаем, што з Аргентыны, ведаем, што
уже чалавек у старэйшым узросце, але шмат ведаем, бо цяпер жывем у гэтых часах. Напэўна, вельмі добра ведаем біяграфію святога ўжо папы Яна Павла II. Але калі так трошкі іншых, скажам, апошніх гэтых папаў рымскіх паглядзець, кім яны былі, з якіх сямей, Бенедыкт XVI быў сынам кухаркі і міліцыянера. Ян Павел II, які быў папярэднікам Яна Павла II, бацькі звычайныя землярубы з вёскі. Павел VI быў сынам юрыста. Піус X, успамін якога у пятніцу літургічна адзначалі, быў сынам паштальёна і швеі. З звычайных сем'яў Бог выбірае сабе слугаў, звычайных людзей. Напэўна, выбірае сабе слугаў і можа з такіх шляхетных якіхсьці сем'яў, але менавіта Бог шукае сабе памочнікаў для рэалізацыі, для абвяшчэння Божага Слова, для Евангелія. Адна гісторыя апавядае аб тым, што як Езус Христос, напрыклад, у сённяшні час, які мы жывем, выбіраў бы выбраць, скажам, сабе заступніка, наступнага, хто быў кіраваў бы касцёлам такого святого Пятра, але ў нашыя часы. І, скажам, такія пэўныя конкурсы, пэўныя, скажам, першае гэта малітва. Трэба было скласці малітву і яе прадставіць. Хтосьці там вельмі доўгую малітву і як мага хутчэй я чытаў, каб укласціся ў пэўны адцінак часу, але каб больш слоў гэтай малітвы было. Хтосьці наадварот кароткую малітву, але так з інтанацыяй прыгожа чытаў, прадстаўляў гэту малітву. І Езус Христос говорить: не, хіба не? Трошки, може, інший якийсь конкурс придумаємо. Добре. Падрыхтоўка да набажэнства. Тут жаты літургічныя, спеў падчас літургіі і так далей, усе гэтыя малітвы. Таксама хіба не, бо было такое, што вось, каб паказаць сябе, каб зрабіць як мага лепей, каб, скажам, на ступеньку вышэй за кагосьці быць. Трэцяе было навучанне. Як аратара, як прамоўцы, хто лепей прамаўляў бы, хто лепей вучыў бы, хто з транспарантам выходзіў, хто там, не ведаю, з групай паддзержкі, хто там яшчэ як. І змучаны Езус Христос усім гэтым, скажам, гэтымі конкурсамі выходзіць з гэтага стадыёну, дзе былі гэтыя спаборніцтвы, і пасля бачыць звычайнае возера простых рыбакоў, простых людзей. І так сабе задумаўся, напэўна, яны будуць яго вучнямі. Адразу ж, так чаму? Тыя малітвы складалі, пісалі, літургічнае адзенне сабе якосьці прыдумвалі, прыгажэйшыя спевы, вельмі добрыя аратары прамаўлялі, а тут звычайныя людзі, простыя людзі, якія сядзяць, нічога не моляцца, нічога там, не ведаю, не прамаўляюць, нічога не навучаюць. А таму, што яны менавіта аддаюць сваё сэрца дзеля таго, што робяць. Колькі трэба, скажам, цярпення, колькі трэба высілку, колькі трэба часу і падрыхтоўкі на гэта ўсё. Адданыя на 100% сваёй працы тым чынам, якія выконваюць. Заўважым, што часам, напэўна, ўжо большасць пасля абеду, ці жонкі, ці мамы падрыхтавалі добры смачны абед, з'елі мы яго, і вельмі было смачна і было добра. Мы падзякавалі, напэўна, за гэты пасілак, бо гэта было зроблена ад сэрца для родных, блізкіх людзей. Таксама смачны абед, але ён уже не зроблены ад сэрца. Зроблены дзеля грошай, бо чалавек получыць за гэта грошы, бо мы таксама яго купім. Браты і сёстры, менавіта Езус Христос выбірае сабе такіх памочнікаў, сабе такіх Пятроў сённяшняга часу, каб менавіта ад сэрца служылі. Ад сэрца выконвалі тую працу, тыя абавязкі, якія павінны. Няхай сённяшняя сустрэча з праўдзівым
i żywym Jezusem Chrystusem podczas Eucharystii nauczyć nas odkazywać za świętym Piotrem. Ty, Chrystus, Syn Boga żywego. Amen. Wyznam naszą wierę, wierę jedynego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Wszechmogącego. Syna Bożego, jedynorodnego, z Ojca narodzonego i radościami wiekiem. Boga, światła, Boga soprawnego, narodzonego i stworzonego, jedynosłowna Ojca, raz jakoho się stała się, Jan dla nas ludzi i dla nasze zbawienie, zeszł z nieba i ucielewił się Ducha Świętego, Dziewa Maryi, stał się człowiekiem, przelany tak samo za nas, przy Pąskim Pilacie, był zamuczony i pochowany, i na trzeci dzień urazł powodle Pisania. Zeszł na nieba, sadzić groba Ojca i znowu przyjdzie w chwale. Jego władadarstwo nie będzie końca. Wierzę w Boga Świętego, Pana i Żywotwórcę, jaki z Ojca i Syna pochodzić, jakomu razem z Ojcem i Synem należeć poklonienie i chwała, jaki pramawia wraz proroku. Wierzę w Maciej Świętej Katolickiej i Apostolskiej Kościół, wyznaję oddzielny chrzest, dzielny szczególny i czekają wskrzeszenia pamiętne i życie wieczne. Na Boga, jaki z'являється кончатковою метою нашей веры, узнесем наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за Святый Костел, каб ён обуджаў у серцах людей веру и любовь, так само надею на встречу с Отцом у небе. Тебе просим. Молимся за біскупов нашей країни, каб под опекой Найсвятейшей Панны Марии они вели Божий народ до збавления. Тебе просим. Молимся за нашу Айчину, каб панавали у ёй супокой, мир и справедливость. Тебе просим. Молимся за детей, які ў гэтым годзе будуць у пачатковую школу, каб іх далейшае развіццё было ўсебаковым і гарманічным. Тебе просим. Молимся о власти життя вічна для памерлых Шавёла Віктор у 23-ю гадавіну пасля смерці, Генрих, Тадеуш, Владислав, Ганна, Юхневич, Яніна, Тадеуш і всіх памерлих з сям'ї Камар. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы няспынна умацоўваліся у веры і любові Христа. Тебе просим. Всемогутный Боже, выслухай молитвы Твоего Костела и учини, каб ён, дзякуючы абетцы Маці Божай, вёў усіх Твоих дзяцей да вечнай Айчыны, праз Христа Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог милует. Пане наш Боже, Твой Сын свою ахвяру на крыже откупил нас и учинил своим народом. Просим Тебе, спошли Твоему Костелу дар едности и супокою, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце.
Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча Всемагутны, Вечны Божа. У Табе мы жывём, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прыцця. Успоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що чинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костюм Твой, розсіяний по всім світі, удосконал його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром, допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ими и мы, хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что нам, дай
Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавца нашего Иисуса Христа. Мо Твое владарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. Не будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И радайте ближнему знак супокою». Баранок Божий, бо той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варю, как Ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоровлена душа моя.
Милосердный Боже, раз гэты eucharystyczny посилок верни здоровье нашим душам. Перемени нас дзеянням Твоей ласки и да поможи нам, каб мы заўсёды были Тебе даспадобы праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само праз заступництва святого Юсефа, человека доверу, який опікаваўся Тобою пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовна хачу усынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амин. Молитва за Айчыну. Маці Божа, Каралева Беларусі, дзякуючы за Твою мацярынскую апеку, давяраем Табе нашу Айчыну, нашу сучаснасць і будучыню. Няхай імкненне да супольнага добра перамагае эгоізм і падзелы. Няхай усе, хто кіруе нашай краінай, бачаць у Табе пакорную слугу Езуса Христа і вучацца служыць і распазнаваць патрэбы сваіх грамадзянаў, каб Беларусь магла стаць валадарствам любові, праўды, справядлівасці і супакою, дзе шануецца імя Твайго Сына і годнасць кожнага чалавека. Маці адзінароднага Божага Сына, які даў нам новую запаведь любові, як галоўны прынцып жыцця. Выпрасі, каб мы сталі руплівымі будаўнікамі салідарнага свету, у якім любоў ператварае узброеныя канфлікты ў супакой, а цывілізацыю смерці ў цывілізацыю жыцця. Няхай наш народ заўсёды будзе верным Богу, валадару ўсяго свету. Маці еднасці і супакою умацоўвай супольнасць Касцёла Твайго Сына, дапамажы, каб усе хрысціяне моцаю Духа Святога сталіся адною сям'ёю сясцёр і братоў Езуса Христа, адзінага збаўцы свету, учора, сёння і навекі. О ласкавая, о літасцівая, о наймілейшая Панна Марія, прымі наш давер, умацоўвай яго ў нашых сэрцах і складзі перад абліччам Бога ў Тройцы Святой адзінага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Душпастырскія аб'явы. Перажываем 21-ю звычайную нядзелю. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай Радзіцелькі, у ўторак Маці Божай з Люрд, у сераду Маці Божай Латаранскі, у чацвер Каралевы ўсіх святых, у пятніцу Маці Божай Ліхэнскай, у суботу Маці Божай Грамнічнай, у нядзелю а 18 гадзіне Маці Божай Кормячай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 24 жніўня свята святого Барталамея, апостола, 26 жніўня ўспамін на свяцейшай Панны Марыі Чанстахоўскай, 27 жніўня ўспамін святой Монікі, 28 жніўня ўспамін святого Аўгустына, біскупа і доктара Касцёла, 29 жніўня ўспамін мучаніцтва святого Яна Хрысціцеля. На гэтым тыдні падчас кожнай святой імшы і падчас гадзіны міласэрнасці адбудзецца споведь для вучняў, студэнтаў, настаўнікаў, выхавацеляў, каб і тыя, хто вучыць, і тыя, хто вучыцца, маглі з чыстым сэрцам распачаць навучанне. Ужо хутка распачнецца новы катэхетычны год. Калі ласка, паважаныя бацькі, запішыце дзяцей на катэхетычныя заняткі. Бацькі, калі прыносяць да хросту сваіх дзяцей, абяцаюць выхоўваць іх у веры. Катэхетычныя заняткі якраз і дапамагаюць дзецям спазнаць навуку Езуса Христа. Езус сказаў сваім апостолам: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне». Варта, каб бацькі ўспрымалі гэты заклік сур'ёзна і, запісваючы дзяцей на заняткі па рэлігіі, такім чынам спрыялі іх знаёмству з верай. Акрамя ведаў пра Бога і Біблію, для дзяцей гэта і магчымасць знайсці аднадумцаў сярод сваіх аднагодкаў. Часта бывае так, што сяброўства, якое пачалося на катэхезах, вельмі трывалае. Таму маем надзею, што вы, шаноўныя бацькі, знойдзеце адпаведныя словы, каб ваше дзіця зразумела патрэбу пазнання Бога і ўзрастання ў веры. Запісаць дзетак на заняткі можна кожны дзень пры касцёле ад 9 до 11 гадзіны і ад 16 до 19 гадзіны. Нагадваем, што кожны дзень
О 15 годині у нашому костьолі у Лідській фарі триває адорація Найсвятішого Сакраменту, під час якої молимося за нашу країну і за наш білоруський народ. Захочу вам долучитися до цієї молитви. Даручим заступництву Богородиці, нашої Маті, а так само святому Архангелу Михалу наш сьогоднішній день і нашу будучиню. Дякуємо всім, хто приймав уділ у душпастерській доброчинній акції допомоги дітям з малозабезпечених і шматдітних сім'їв, які мають тяжкості при підготовці дітей до навчального року. Дякуємо усім, хто молитвою і ахвярою підтримує розвиття нашої парафіальної супольності і костьола. Велике дякую всім, хто ахвярує квітки для упригожування нашої святині. Доручаємо всіх вас, Єсусу Милосердному, про заступництво Маті Божої Лідської, а на тиждень праці і обов'язків приймемо Божє благословення. Ано з вами. Яхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Дякую.